23 лютага, аўторак, у Беларусі 20-я гадзіна. Я Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю у студыю Белсат. Сёння ў Беларусі афіцыйны дзень абаронцаў Айчыны. Айчыны, якую лукашысты працягваюць катаваць, разрываць на часткі, утоптваць у бруд, забіваць. І тут, канешне ж, хацелася б працытаваць вядомага праваабаронцу, былога следчага і былога памежніка Олега Волчака, які з нагоды афіцыйнага дня абаронцаў Айчыны напісаў на сваёй старонцы ў Фейсбуку наступныя словы. Дзе вы, абаронцы Айчыны? Лічу, што гэты дзень трэба праігнараваць, паколькі прадстаўнікі войска, праваахоўных органаў, пракуроры, следчыя, суддзі не заступіліся за людзей, якіх збівалі, расстрэльвалі і адпраўляюць у турмы. Няма ніводнай крымінальнай справы супраць працаўнікоў міліцыі, але ёсць 2300 крымінальных справаў супраць мірных і надзвычайных людзей. Сёння быць мужчынам – гэта не для кожнага мужчыны. Мой беларускі народ знявечаны, не дачакаўшыся абаронцаў Айчыны. Канец цытаты. Нам такая власть не нужна. В Беларуси такое невозможно, и пускай они даже не надеются на это вообще в принципе. Поэтому мы так просто не сдадимся. Мы сочым за тым, што робіцца ў Беларусі штодзённа. Санкцыі – гэта інструмент, які мы маем. Я хачу пабачыць узмацненне санкцый. Ніякіх падстаў для абвінавачання тут увогуле няма. Тыя, хто павінен абараняць Айчыну, яны неяк не робяць гэтага. Но я все равно всех мужчин поздравляю. Ну, всех, кроме, понимаете, кого. Ну што ж, пачнем спадарства наш эфір з рэпрэсіяў супраць маіх калегаў, супраць журналістаў, незалежных медыяў. Канешне ж, нельга абысці і сітуацыю з Белсатам. Нагадаю, на днях атрымалі па 2 гады калоніі агульнага рэжыму нашай каляжанкі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова. Яны атрымалі за тое, што асвятлялі жалобную акцыю памяці забітага лукашыстамі Рамана Бандарэнкі. Іх абвінавацілі ў тым, што яны нібыта актыўна удзельнічалі, а таксама нават арганізоўвалі масавыя беспарадкі, як выказаўся абвінаваўчы бок. Ну, тым часам не толькі Каця і Даша цярпяць, перыядычна ў нас хапаюць, штрафуюць, затрымліваюць, кідаюць на сотні арышту. У прыватнасці, сёння на волю пасля 15 сотняў арышту выйшаў наш калега Зміцер Солтан. Яго разам з яшчэ адной журналісткай Белсату Любоўю Лунёвай затрымалі ў Менску 8 лютага, калі нашыя калегі рабілі апытанне мінакоў. Праз 2 дні Любоў і Змітра судзілі за хуліганства на 10 і 15 сотняў адпаведна. Ну і таксама ціска зазнаюць і іншыя нашыя калегі, у тым ліку ў рэгіёнах. Гэтак журналіста з Глыбокага, Змітра Лупача, лукашысты літаральна абклалі як ваўка, цёгаючы нашага калегу на разборкі літаральна за кожны ягоны матэрыял. Ужо зараз Зміцер Лупач з намі на відэасувязі з Глыбокага. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Зміцер, ці можна падрабязней пра гэту увагу да вас? Як гэта ўвогуле адбываецца? Ці выйшаў чарговы матэрыял і адразу альбо там нейкае тэлефанаванне, альбо адразу грукаюць у дзверы пасля адразу эфіру з этой позвай, што прайдзёмце, альбо там у суд, альбо ў міліцыю. Як ўвогуле гэта адбываецца? Не, ну, пакуль што ў дзверы, дзякуй Богу, не грукаюць, але калі толькі выходзіць матэрыял, і апошнім часам мяне сталі менавіта за матэрыялы на Ютубе, якія нават не для сайта Белсата робяцца, а для Ютуба. І, ну, можа,
іх вельмі глядзяць, не ведаю чаму, але ну практычна апошнія ніводнага сюжэта яны не прапусцілі. І вось зараз одну справу мяне суд спыніў па ставах, ну не таму, што мяне праўдалі, а просто таму, што выйшлі тэрміны, ну прайшло больш за 2 месяцы. Але яшчэ одна справа ў пастаўскім судзе, ну от яе адаслалі ў раус на дапрацоўку. Таксама я чакаю, павінен быць суд на гэтым тыдні у Глыбокім, таксама за сюжэт на ютубе пра трактары. І вось сёння мне тэлефанавалі з Шаркаўшчыны, там таксама заўтра хочуць са мной сустрэцца, каб скласці пратакол, таксама матэрыял на ютубе, ну пра Шаркаўшчыну быў. Ну, я не ведаю, можа, хтосьці з маладых супрацоўнікаў прыйшоў у нашы органы працаваць і хочуць хутчэй зрабіць сабе кар'еру. Чаму так адбываецца? Мяне вельмі дзіўна, што пішуць у матэрыялах справы, напісана, што агляд месца правапарушэння, і гэтым месцам правапарушэння з'яўляецца інтэрнэт. Ну, наогул YouTube, это, я ведаю, што это амерыканская, ну, гэта амерыканскі сервіс, і прычым тут беларускае заканадаўства да гэта, ну, это вельмі дзіўна выглядае. Ну, оно выглядае на тое, што сапраўды, можа, нейкія маладыя лукашысты намагаюцца выслужыцца пахутчэй па вось гэтай вычварнай кар'ернай лесвіцы, кудысьці ў гору ускочыць, а таму усе тэрміны, якія памятаюць, ведаюць іх, усіх кляпаюць, і вось атрымліваецца такое сумнае пасмешышча. Між тым, хацеў таксама ўдакладніць вось наконт гэта прыходу маладых, не прыходу. Ці раней была падобная нездаровая увага да вас, калі была, то ў якой ступені, зараз нейкае абвастрэнне гэтай нездаровай увагі, ці ўвесь час так было? Ну, это пачалося з яшчэ 2017 года, але яно такімі перыядамі. Вось у 2018 годзе ў мяне было 9 судоў па 22-9. Потым было паўгода мяне не чапалі. Ну, у мінулым годзе, як былі гэтыя масавыя акцыі, то таксама я 2 разы мяне судзілі ўжо па 23-34, калі мяне затрымлівалі на сотні. Вось, і ну, потым зноў быў перыяд такі больш-менш спакойны колькі месяцаў, ну, а зараз, вось з канца мінулага года, то ўжо пачалі зноў мяне пастаянна так дзёргаць. Спадар Зміцер, трымайцеся, перадаю вам словы падтрымання салідарнасці і ад сябе, канешне ж, і ад усіх нашых калегаў. Трымайцеся, калі ласка, мы разам і будзем сачыць надалей за сітуацыяй вакол вас. Як і вашая праца засведчыла неаднаразова, што вось гэтыя мясцовыя, вось гэтыя чыноўнічкі, пацучкі, яны вельмі баяцца агалошвання, вельмі баяцца праўды, а таму, канешне, будзем высвятляць іх як мага мацней, каб разбягаліся яны ў свае чорныя куты, як прусакі. І дзякую вялікі вам за працу, а таксама за нязломнасць і ваша ўжо знакамітае на Белсаце пачуццё гумару, якое не губляйце нават у гэткай сітуацыі. Дзякую вам вялікі. Дзякую вялікі. Гэта быў Зміцер Лупач, наш калега з глыбокага гаспадарства. Ну, а я яшчэ раз нагадаю, самы такі моцны удар на дадзены момант, гэта, канешне ж, па Белсаце, гэта выракі для нашых каляжанак Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай, якіх асудзілі, кожнай далі па 2 гады калоніі агульнага рэжыму за тое, што яны папросту рабілі сваю працу. Ну, слухайце, і сёння, канешне ж, нельга абысці тэму, таксама звязаную з свабодай слова. Сёння 3-й дзень судовага працэсу па справе журналісткі парталу «Тутбай» Кацярыны Барысевіч і лекара-анестэзіолага Арцёма Сарокіна, якіх абвінавачваюць у раскрыцці медычнай таямніцы. То бок у тым, што Кацярына і Арцём дакументальна абверглі афіцыйную хлусню пра тое, што Раман Бандарэнка, забіты лукашыстамі, быў нецвярозы. Сёння ў судзе Маскоўскага раёну Менску слухалі сведкаў, сярод іх і
наша цяперашняя суразмоўца, гэта галоўная рэдактарка парталу Тутбай Марына Золатова, ўжо зараз на тэлефоннай сувязі з Менску. Марына, вітаю вас. Марына, ці чуеце вы студыю? Вітаю вас. Ну што ж, гаспадарства, магчыма, яшчэ звяжемся з Марынай. Нейкі ў нас пакуль што праблемы. Адне такая тэма свабоды слова ў Беларусі, вайны з гэтай свабодай слова, што можна, незалежна ад таго, сарваўся суразмоўца, не сарваўся, і можна цягнуць гэтую тэму, на жаль, хоць усё выданне. Вось у прыватнасці 55 дзён за кратамі, 2 крымінальныя справы, некалькі ператрусаў, у тым ліку ў кватэры маці. Гэткі пераслед зазнаў жыхар Мазыра, стваральнік ютуб-каналу «Мозыр для жизни» Александр Цуканаў. У выніку яшчэ летась ён мусіў з'ехаць з Беларусі ў Літву, а нядаўна лукашысты запатрабавалі ад нашых паўночных суседзяў экстрадаваць блогера на радзіму. Тым часам Александр працягвае весці свой канал і распавядаць землякам праўду пра тое, што адбываецца ў ягоным родным горадзе. До 2019 года политической деятельностью я вообще не думал никогда, даже в мыслях не было, в планах. Получается, вот я начал смотреть с 2019 года, еще только когда начал развиваться канал «Страна для жизни» Сергея Леонидовича Тихановского. И мы начали с ним переписываться, и потом мы лично познакомились. Я в 2020-м, наверное, завел свой канал и начал придавать гласности в своем городе, в Мозыре, различные ситуации щепетильные. 8 мая нас в пятницу 3 активистов задержали, которые в Мозыре самую активную деятельность вели. Нас 3, вот когда задерживали 3-го, меня, Дениса и Александра, задержали уже и задержали по одним статьям. Якобы мы справляли нужду и сопротивлялись милиции. Нас же отдельно повезли всех на Окрестино. А вот на Окрестино я ощутил особое отношение, что вот в Мозыре ВС еще у нас нормально относились, что... А в Мозыре, в Окрестино уже началось особое отношение. Не давали не спать. Вот ночью засыпаешь только после отбоя. А матрасы забирали, что бывали и в 12, и в час ночи отдадут. И когда только засыпаешь, открывается окошко и начинают дубинкой бить, что как дела, спрашивают, что каждый час спать не давали. С мая 3 раза меня арестовали, 55 суток в сумме. 23 числа меня освободили, августа. И на следующий день уже мне начали звонить сотрудники милиции, и пришла смс-ка, что явитесь опять в РОВД, на вас завели дело. И я проконсультировался с правозащитниками, что мне делать. Они посоветовали: уезжай, потому что тебя посадят уже надолго. Февраля у моей мамы опять произошел обыск, забрали тоже оборудование и сказали, что показали, завели на меня 2 уголовных дела по клевете и оскорблению сотрудника милиции. И сказали, что будут подавать на экстрадицию, на уголовный, на международный розыск. Будем продолжать канал вести, тоже потому что нам информацию присылают из Мозыря, из других городов. И надеемся, что в ближайшее время мы вернемся домой, но при этом надо, чтобы власть поменялась, потому что вот почти всех, кто поуезжал, на них уголовные дела, административные дела, что хочется очень домой. А так будем продолжать свою деятельность. Яшчэ адзін момант вось наконт размовы, якая ў нас сарвалася, на жаль, з галоўнай рэдактаркай парталу Тутбай Марынай Золатавай, якраз наконт суду над Кацярынай Барысевіч, Арцёмам Сарокіным. Што важнага адбылося сёння, хоць ведаем мала пра суд, бо ён адбываецца ў закрытым рэжыме, але сярод іншага сястра Рамана Бандарэнкі, Вольга Кучарэнка, яна засведчыла сёння, што
асабіста узгадняла з Кацярынай публікацыю. Быў абсалютны дазвол ад сваякоў на тое, каб публікацыя пра стан, пра дыягназы медычныя дайшлі да публікі, да грамадскасці. І таму, канешне, адзіныя, хто мог бы выступаць пацярпелым бокам, яны стаяць на баку абвінавачаных, падсудных, а тым часам дзяржава, улада робіць усё, каб зламаць гэтых людзей. Ну і гаспадарства, канешне, адразу ж і лагічнае пытанне, як спыніць звар'яцелага дыктатара, які развязаў сапраўдную вайну з народам. Пытанне, у тым ліку і да міжнароднай супольнасці, ну бо заплюшчваць вочы вось на гэтыя злачынствы супраць мірных людзей, супраць мірных беларускіх грамадзянаў катэгарычна нельга. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне звярнулася да 27 інвестыцыйных фондаў, якія перад выбарамі купілі беларускіх еўрабондаў ажно на 1 мільярд і 200 мільёнаў долараў США, таксама да 3 інвестыцыйных банкаў і міжнароднага валютнага фонду. З заклікам, па сутнасці, не фінансаваць рэпрэсіі рэжыму Лукашэнкі супраць беларускага народу. Ужо зараз з намі на відэасувязі з Варшавы кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Спадару Паўлу, вітаю вас. Добрый вечер. Спадару Паўлу, ці можна падрабязней вось пра ваш зварот, ну, каб не цытаваць мне у яго ўвесь цалкам, там цэлая старонка тэксту, ці можна падрабязней пра яго змест, яго пасыл, а таксама ці была ўжо, магчыма, нейкая першая рэакцыя на ваш зварот ад тых, каму дасылалі яго? Так, сапраўды, па даручэнні Міністэрства фінансаў шэраг еўрапейскіх сусветных банкаў, вядомых ва ўсім свеце, такія як Райфайзенбанк, Сітибанк, Сосіте Женераль, займаліся размяшчэннем еўрабондаў у інвестфондах розных краін свету. І тут таксама удзельнічалі найбольш вядомыя сусветныя інвестфонды, якія выкупілі фактычна беларускія ўрадавыя аблігацыі, якія былі выпушчаны пад розныя працэнтныя стаўкі. Ну, напрыклад, да 7, нават да 8% гадавых. Можете сабе ўявіць, што сёння, калі грамадзянін Беларусі пойдзе ў Беларусьбанк і пакладзе валюту, то колькі ён атрымае ў год? Ну, максімум, можа, 1% прыбытку. Калі же урад наш Беларусі прадае свае еўрааблігацыі, свае аблігацыі, то ён гатовы заплаціць працэнтную стаўку 7-8% гадавых. А хто заплоціць гэтую працэнтную стаўку? Самі же беларусы. Па што ўрад прасіў гэтыя грошы? Ён прасіў гэтыя грошы, каб пакрыць знешнюю запазычанасць. Бо зараз такая тэхналогія існавання нашай дзяржавы, створаная Лукашенко. Менавіта ёсць даўгі, каб пакрыць гэтыя даўгі, бяруцца новыя даўгі, каб аддаць старыя даўгі, зноў бяруцца новыя даўгі. І гэты працэс, які ажыццяўляецца бясконца. І гэта як бы адзін бок медаля. Другі бок медаля. На што пайшлі гэтыя грошы? Фактычна на тое, каб пагасіць нашы знешнія даўгі? Не, вось па нашаму расследаванню выходзіць, што гэтыя грошы пайшлі на рэпрэсійны апарат. Фактычна на ОМОН, на Міністэрства ўнутраных спраў, на дэпартамент выканання ўсіх неправасудных рашэнняў судоў, на тое, каб ствараць канцэнтрацыйныя лагеры ў Беларусі, на тое, каб рэпрэсіраваць беларускі народ. І гэтым фактычна займаліся сусветна вядомыя банкі. Ці адпавядае гэта іх іміджу? Паглядзім яшчэ, што менавіта гэта адбылося ўсё летку 2020 года, калі ўжо ў турме знаходзіўся Сергей Тихановскі, Мікалай Статкевіч, калі ў турму трапіў Віктор Бабарыка, калі ўжо дзесяткі беларускіх актывістаў, якія толькі дазволілі сабе сказаць: мы хочам удзельнічаць у выбарах, новых выбарах прэзідэнта, новага прэзідэнта для новай Беларусі. І іх за гэта пасадзілі ў турму. І ў гэты момант сусветна вядомыя банкі выпускаюць, дапамагаюць ураду Беларусі распаўсюджваць еўрааблігацыі на сусветным рынку. І яшчэ за гэта будзе плаціць зноў-такі беларускі народ. Но тут штосьці не зусім правільна, а абсалютна гэта неправільна. Бо першае, грошы не ідуць для беларускага народу, грошы ідуць, каб утрымаць Лукашэнку пры ўладзе, плаціць за гэта будзе зноў-такі беларускі народ. Беларускі народ унутры краіны не можа зарабіць такія стаўкі, а ўрад за кошт беларускага народа будзе плаціць такія велізарныя стаўкі. Таму мы звярнуліся да гэтых 3 банкаў, звярнуліся да інвестыцыйных фондаў і сказалі: па-першае, ужо ўрад нелегітымны. Лукашенко, як прэзідэнт, нелегітымны кіраўнік дзяржавы. Вы
зрабілі вялікую іміджавую і прававую памылку, бо фактычна парушаюцца правы чалавека ў адной краіне, а ў гэты момант вы выпускаеце еўрааблігацыі і зарабляеце фактычна на чым? На тым жудаснай сітуацыі, рэпрэсій. У той час, калі так гвалцяць правы чалавека, калі нішчаць людзей, калі іх саджаюць дзесяткамі тысяч у турмы, і ў гэты момант зараз вы зарабляеце. Ну, мы бачым па дынаміцы на рынку, ну, можа, яна толькі такая, можа, хвіліна, што кошт аблігацый пачаў змяншацца. Пытанне, што рабіць беларусам? І вось тут пытанне, наш адказ наступны. Ну, па-першае, рызыкаваць і укладываць, трымаць грошы у беларускіх банках сёння неправільна. Давяраць урадавым аблігацыям неправільна. Таму лепш, напрыклад, возьмем Беларусьбанк, камерцыйны банк. Ён фактычна аказвае фінансавую падтрымку і ажыццяўляе рахунковыя аперацыі для ОМОНа, КДБ, Міністэрства ўнутраных спраў, дэпартамента выканання ўсіх неправасудных рашэнняў. Так вось, давайте у адзін момант, можа на працягу месяца, забярэм рублі з гэтых укладаў з Беларусьбанка, нашу валюту і проста пакажам нашы адносіны. Ці мы пагаджаемся з тым, што у камерцыйным банку у Беларусі існавалі структуры, якія з аднаго боку рэпрэсуюць, а мы з вами праз свае кішэні фінансуем таксама гэтыя рэпрэсіўныя структуры. Так што тут зварот і для сусветнай супольнасці, для сусветнай фінансавай сістэмы і таксама для нас з вами. Спадар Павел, паслухайце, тое, што вы распавядалі, вось такое цынічнае зараблянне на рэпрэсіях супраць беларускага народу, на пакутах беларускага народу, в прынцыпе, гэта тое, пра што Лукашенко ўвесь час і кажа, і заклікае Захад, плюньце вы на гэтыя правы чалавека, давайте пра грошы размаўляць. Увесь час ён гэта паўтараў, і як вы слушна адзначылі, перад выбарамі гэта зноўку спрацавала на вельмі такія вялікія сумы. Зараз ці змянілася сітуацыя настолькі, што яна дазваляе спадзявацца, што ўжо не атрымаецца так міжнародным буйным фінансавым структурам папросту заплюшчваць вочы на гэтыя правы чалавека, як і заклікае Лукашенко, і далей рабіць вось гэты just business. Ну, па-першае, мы атрымалі адказ ад міжнароднага валютнага фонду. Я не гатовы сёння па некаторых правілах агучыць гэты адказ, але гэты адказ мы трымаем у нашым дасье. Мы атрымалі адказы, уже вядзём актыўную корэспандэнцыю і перамовы з Райфайзенбанкам, з Сітібанкам, з швейцарскімі банкамі, якія таксама займаліся выкупам беларускіх аблігацый. Так што ўжо такія перамовы ідуць, і ў іх ёсць разуменне, у які час і ці было гэта адпавядала гэта іміджавай палітыкі гэтых банкаў займацца менавіта гэтымі фінансавымі аперацыямі, калі у краіне, у Беларусі ажыццяўляюцца масавыя рэпрэсіі. Так што ўжо ёсць уплыў на гэтую сітуацыю, ёсць разуменне. Усё ж такі мы не хацелі бы паўтарэння гісторыі, мы памятаем яшчэ з часоў Другой сусветнай вайны, калі некаторыя краіны, некаторыя банкі зараблялі у той час, калі па Еўропе прайшоў такі велізарны, магутным катком фашызм, калі знішчаліся людзі мільёнамі, калі сёння ў Беларусі нішчаць народ, калі гвалцяць народ, калі людзей забіваюць і не ўзбуджаюць крымінальныя справы, калі ў турмах сядзяць тысячы людзей, калі столькі палітзняволеных, і ў гэты момант еўрапейскія банкі будуць зарабляць на Беларусі. Ці гэта правільны падыход з пункту гледжання банкаў? Мне падаецца, што шмат з гэтых інстытутаў уже разумеюць, што гэта будзе не зусім карэктна, калі так мякка, дыпламатычна сказаць. Спадару Павел, яшчэ адно пытанне ў мяне да вас ёсць. Вось адносна зваротаў да міжнародных буйных гульцоў. Усе мы ведаем, што асноўны спонсор рэжыму Лукашэнкі гэта Расія. Таксама Лукашенко апошнім часам надта аблізвае
кіраўніцтва Китаю гаворыць, што там это наши вялікія там сябры і браты. Ну і таксама мы ведаем, што пакет санкцыяў з адзіночных штатаў Амерыкі супраць шэрагу беларускіх прадпрыемстваў, здаецца, ў красавіку ён там сканчаецца, ці будуць яны адноўленыя, ці не. Вось ці вядуцца перамовы і з гэтымі буйнымі гульцамі, ад якіх сапраўды таксама вельмі шмат залежыць вось у фінансавым плане датычна рэжыму Лукашэнкі. Ну, можа, яшчэ некалькі словаў пра першае пытанне. Ну, я хацеў бы азначыць, што шмат замежных сродкаў масавай інфармацыі уже папублікавалі інфармацыю пра беларускія еўрабонды, пра праблемы. Гэта швейцарскія СМІ, гэта англійскія СМІ. Таксама мы чакаем шэраг публікацый у нямецкіх і аўстрыйскіх сродках масавай інфармацыі. Так што ўжо сродкі масавай інфармацыі, журналісты замежных краін звяртаюць на гэтую сітуацыю увагу. Мы, конечно, не перапынем гэты працэс, і мы будзем далей звяртацца да адпаведных фінансавых інстытутаў. Так што гэта толькі пачатак гэтага працэсу. Якое будзе рашэнне, ну, побачым. Зразумела, што гэта залежыць ад гэтых фінансавых інстытутаў. Што тычыцца санкцыйнай палітыкі. Я б хацеў, можа, правесці тэзіс з іншага боку. Вы ведаеце, мы вельмі шмат і часта чакаем. Чакаем, што Еўрапейскі саюз, еўрапейскія інстытуты прымуць тыя важныя для беларусаў рашэнні. Вельмі важнымі з'яўляюцца словы дэкларацыі, словы салідарнасці. Але я думаю, што адзін з амерыканскіх, бадайжа, амбасадараў напісаў у твітары, я прачытаў у сваім твітары пра гэта, што, можа, хопіць заяваў аб заклапочанасці, пазней аб глыбокай заклапочанасці, а пазней аб вельмі глыбокай заклапочанасці. Можа, сапраўды настаў час дзейнічаць. І вось гэты тэзіс я, хутчэй за ўсё, звяртаю да нашых еўрапейскіх калегаў. Можа, настаў час дзейнічаць, а не выказваць заклапочанасць. Бо так сапраўды, колькі бы прапаганда не казала, санкцыі яшчэ не пачалі працаваць у адносінах да Беларусі. Іх фактычна пакуль што і не існуе. Тая складаная эканамічная сітуацыя, у якой знаходзіцца сёння эканоміка Беларусі, гэта вынік у двукоссі абсалютнай немагчымасці, нездольнасці ураду краіны, выканаўчай улады на чале з Лукашэнкам праводзіць эфектыўную эканамічную мадэль. Так што эканамічны стан – гэта вынік працы сённяшняй выканаўчай улады і заканадаўчай, у тым ліку, улады ў нашай краіне. А вось санкцыі – гэта ўжо другі крок, і яны не з'яўляюцца самамэтай. Я яшчэ раз падкрэсліваю. Ну як беларусу, якога гвалцяць у турме, як беларусу, калі яго збівае міліцэйская машына, а яго абвінавачваюць у тым, што яго збіла паліцэйская машына, як беларусу, сям'і таго чалавека, якога застрэліў афіцэр узброеных сілаў, а яго прызнаюць вінаватым у гэтым, таго, каго застрэлілі. Як дабіцца праўды ў гэтай краіне, у нашай з вамі Беларусі, то вось гэта інструмент ціску на ўладу, каб яна спынілася, каб яна павернулася да свайго народу і перастала займацца рэпрэсіямі беларусаў. Гэта толькі дзеля гэтай мэты, а не для таго, каб зрабіць нейкія эканамічныя шкоды для нас з вамі, для кожнага з нас, для беларусаў. Гэта каб прымусіць Лукашэнку, каб ён перастаў займацца неправасуднымі рашэннямі. Вы паказваеце здымкі журналісткі Тутбай і лекара, якія сказалі праўду пра смерць Рамана Бандарэнкі. І дзе тыя забойцы, якія забілі яго? Мы павінны сёння сабраць волю ў кулак і сказаць кожны сам сабе, паглядзеўшы ў люстэрка, паглядзеўшы ў вочы сваім сябрам, сваім родным і блізкам, мы не здамося. Бо мы людзі, мы народ, мы нацыя, мы беларусы, мы хочам быць вольнымі. Мы не маем права здацца на гэты рэжым, як цяжка бы нам не было. Бо мы не можам дапусціць, чтобы так Лукашенко і яго паплечнікі ставіліся да нас з вамі, да беларусаў. Спадару Паўле, тады апошняе ў мяне, напэўна, да вас пытанне. Вы акрэслілі, што павінны рабіць беларусы, па сутнасці ўсе мы павінны змусіць Лукашэнку спыніць гэты гвалт. Супольнасць павінна нам дапамагчы. Але
Калі раскладаць на нейкія больш канкрэтныя крокі, мы чулі пра тое, што будзе пачатак гарачай вясны. Таксама, наколькі я памятаю, вялася гаворка пра змушэнне Лукашэнкі да дыялогу, да нейкага круглага стала. Ці можна пра нейкія хаця б найбліжэйшыя этапы гэтай перспектывы нашага шляху да перамогі, каб было на што абапірацца? Ну, мы даволі дакладна акрэслілі алгарытм нашых крокаў. Гэта эканамічны ціск, выкарыстоўваючы ўсе даступныя нам інструменты і механізмы. І мы гэтым займаемся. І еўрабонды – гэта адзін з прыкладаў і з элементаў. Будуць яшчэ дадатковыя крокі, і мы будзем вас абавязкова інфармаваць. Гэта санкцыі, санкцыі персанальныя. І зараз у Еўрапейскім Саюзе будзе прыняты 4-й пакет санкцый. Мы спадзяемся, што Еўрапейскі Саюз пойдзе далей, чым ён рабіў да гэтага, і прыме сапраўды важны для ацэнкі той сітуацыі інструмент уплыва на ўладу, як я казаў, спісак асобаў, якія трапяць пад гэтай санкцыі. Перадусім суддзі, якія выносяць дзесяткамі, сотнямі неправасудныя рашэнні ў адносінах да беларусаў. Яны павінны ведаць, што яны трапяць у гэтыя спіскі. Наступны элемент – гэта, зразумела, прызнанне рэжыму тэрарыстычным. Прызнанне тэрарыстычнымі арганізацыі тыя, якія займаюцца рэпрэсіямі. Мы не спынімся, будзем да гэтага ісці. Наступны элемент – гэта юрысдыкцыя, нацыянальная крымінальная юрысдыкцыя. У нас на гэтым тыдні будуць перамовы з прадстаўнікамі польскага ўрада па гэтаму пытанню. У Літве, у Чэхіі ўжо ёсць прыклады. Наступнае – гэта тое, што заявіла Германія. Это тое, што збіраюцца факты тых злачынстваў, якія былі здзейснены і здзяйсняюцца сёння на Беларусі. Наступная чарга – гэта стварэнне міжнароднага крымінальнага суду па Беларусі. Наступная – гэта праца з дзяржаўнымі чыноўнікамі. Гэта ўжо тысячы людзей, якія звяртаюцца да нас, якія гатовы падпісаць ліст аб адстаўцы Лукашэнка. І я заклікаю яшчэ раз, усе сумленныя чыноўнікі вас звальняюць, мы хутка апублікуем гэту інфармацыю, колькі звальняюць зараз з міністэрстваў розных беларусаў, дзяржаўных служачых, толькі за тое, што яны калісьці сказалі не гвалту. Яны нават не сказалі не Лукашэнку, яны сказалі мы супраць гвалту, супраць неправасуддзя, а іх звальняюць. Звальняюць дзесяткамі з міністэрства, у тым ліку з міністэрства замежных спраў. І колькі бы Макей з высокіх трыбун не казаў, што гэта не 30-е гады, гэта не павінен быць сталінізм. Менавіта ў міністэрстве замежных спраў ён праводзіў і працягвае праводзіць гэтую палітыку. І вось мы павінны сабрацца і сказаць, што дзяржаўныя чыноўнікі з народам. Наступнае – гэта, конечно, сілавы блок. Гэта пытанне вельмі складанае. Але мы над гэтым працуем. Будзе яшчэ шмат неардынарных прапановаў для грамадства, якія мы прадставім. Гэта таксама лічбавы рэферэндум. Гэта для тых, хто можа не гатовы сёння выйсці на пратэсныя акцыі, як выходзяць штодня, але той, хто гатовы будзе прагаласаваць сваім словам, сваім правам голаса за будучыню Беларусі і пазней патрабаваць рэальнага рэферэндуму. Бо Лукашенко зноў працуе свой уласны рэферэндум. І мы павінны гэтаму сказаць «не». Мы будзем прапаноўваць гэтыя крокі крок за крокам, степ by степ. Вельмі канкрэтныя, вельмі дакладныя. Ну што ж, і мы будзем з вашай дапамогай інфармаваць пра гэта ўсіх нашых суайчыннікаў. Дзякуй вялікі вам і за сённяшнюю размову, а таксама за працу і ў вашай асобе ўсім аб'яднаным дэмакратычным сілам. Дзякуй вялікі. Гэта быў Павал Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага управлення. Ну а тым часам гаспадарства праўладныя прапагандысты прабіваюць чарговае дно. Адыёзны блогер Алексей Голікаў, які працуе на тэлеканале СТВ у эфіры афіцыйнага дзяржаўнага тэлеканалу за нашыя з вамі грошы, расхвальваў шыбеніцы і расстрэлы мірных жыхароў Беларусі нацыстамі, ды нават прапановваў увесці гэты так званы нямецкі парадак. Увесці яго і ўжо ў сучаснай Беларусі для нас усіх, для беларускіх патрыётаў, якіх Голікаў называе не інакш як жывёламі. Ну што ж, сваю асабістую рэакцыю на гэтага мерзотніка я пакіну па-за эфірам, але перадам ужо зараз слова жыхарам Менску, якіх Белсат уласна запытаўся, ці патрэбны нам, беларусам, нямецкі парадак. Немецкий порядок у нас же понимается по-другому. Это когда
каждый отвечает за то, что должен отвечать. И никаких там притеснений других. Ну, это в современной интерпретации. Но то, что... Я думаю, он должен объяснить все-таки, какой порядок. Я против немецкого порядка категорически. И вообще-то у меня нет телевизора, так что я все это не смотрела. В Беларуси такое невозможно, и пускай они даже не надеются на это вообще в принципе. Поэтому мы так просто не сдадимся. Вот так. Очень плохо отношусь, негативно. Я считаю, надо жить в мирное время живем. Все-таки надо придерживаться каких-то человеческих моралей, человеческих ценностей. А это все абсурд. Было, не было, не знаю, как это. То есть, это очень страшно, и хочется жить в цивилизованном мире, чтобы у нас были здоровые, хорошие дети и процветающая страна. Без нашей нынешней власти, к счастью. Я считаю всегда, что порядок должен наводиться какими-то способами человеческими, но не способами уподобляясь диктаторам, которые уничтожали, не геноциду уподобляясь. Поэтому я, конечно, сейчас белорусские каналы смотрю очень мало, поэтому не видела его выступления. Но я думаю, что основная масса народа не будет рада такому призыву. Кому он нужен? Порядок такой. Сейчас порядок еще хуже, чем при немцах. В Беларуси такого не было. Немцы так не делали. Потому что мы родители прожили под немцами, и у нас они ничего не делали. Так что это беззаконие творится вообще, это беспредел. По-моему, у него диссонанс в мозгах, потому что люди, особенно белоканалы, которые призывают бороться с БЧБ, говорят, что под ними ходили фашисты, и говорит, что пользоваться сейчас их методами, по-моему, у него плохо с головой. Ну што ж, я нагадаю спадарству народныя патрабаванні, з якімі беларусы паўсталі летась супраць рэжыму цяперашняй улады Лукашэнкі. Па-першае, уласна сыход Лукашэнкі з пасады прэзідэнта і правядзенне новых сумленных выбараў. Па-другое, гэта спыненне гвалту супраць мірнага беларускага народу, вызваленне ўсіх палітычных вязняў. І па-трэцяе, справядлівы суд над усімі злачынцамі рэжыму Лукашэнкі і прыцягненне іх да адказнасці паводле закону. Пры гэтым лідары пратэсту ўжо сёння рыхтуюцца да задачаў, якія абавязкова паўстануць перад нашай краінай адразу ж пасля вызвалення ўсіх нас ад лукашызму. У тым ліку, канешне ж, і рыхтуюцца і да правядзення сапраўдных дэмакратычных выбараў у Беларусі. Пра ўсё гэта давайте зараз ужо паразмаўляем з прадстаўніком Святланы Ціхановскай па выбарах. Гэта Александр Шлык, ужо зараз у нас у студыі. Александр, я вас вітаю. Добрый день, Олень. Паслухайце, уласна вось пра гэтае рыхтаванне. Што гэта будзе такое, таму што мы беларусы з свабоднымі выбарамі, можна сказаць, практычна не сустракаліся. Што нас чакае, калі вось адыдзе гэты рэжым, да чаго вы рыхтуецеся? На самом деле я отнесусь к тому, что вы говорили с самого начала. Не нужно забывать, что весь тот кризис, который мы наблюдаем сейчас, начался именно с 9 августа, с тех выборов, которые были проведены таким образом, как они были проведены. И мне кажется, тот кризис экономический и гуманитарный кризис может быть решен только через новые выборы. И основы для этих новых выборов нужно закладывать уже сейчас. И по двум причинам. Первая причина – это то, что выборы – это процесс сложный. И его нужно готовить досконально, и юридически, и практически. И это занимает время, и мы эту работу уже начинаем и уже ведем. И вторая причина, почему нужно это делать уже сейчас. Вторая причина такая, что нужно показать, что хорошие выборы – это реально. Это не эфемерная цель, это не какой-то оазис на горизонте. Что мы будем готовы проводить нормальные, честные выборы, как только произойдет изменение. Нормальные выборы гэта якія? Гэта, калі канкрэтыка такая, то гэта што? Гэта папросту празрыстыя урны, гэта там допуск усіх там не по 5, а по 20 хвілін да эфіру, ці штосьці іншае? Што гэта такое? В нормальных выборах много компонентов. Я начну с того, что день выборов, на которые так много внимания обращают, это всего лишь маленькая часть процесса. Это только то, что
к чему приводят все остальные процессы в выборах. Вот вы упомянули прозрачные урны. Да, это всегда является таким символом прозрачности выборов. Но сводится ли прозрачность выборов к прозрачным урнам? Конечно, нет. И я начну, наверное, с того, что многие из наших сограждан заметили в прошлом году. Это именно доступ и возможность эффективного наблюдения гражданскими и международными наблюдателями. И это одно из тех направлений, которое будет основополагающим в нашей работе для того, чтобы сделать хорошие выборы, а именно прозрачные выборы. Што яшчэ нейкія змены ў выбарчым заканадаўстве ці яны будуць прадугледжвацца, тому што ведаю, вы шмат гадоў 10 гадоў працавалі ў АБСЕ, а Беларусь дзесяцігоддзямі ігнаравала рэкамендацыі АБСЕ па тым, як зрабіць выбары ў Беларусі дэмакратычнымі, больш свабоднымі, хаця б крышачку. Ці там гаворка таксама і пра змену ў выбарчае заканадаўства? Речь идет о том, что мы прекрасно понимаем, и я прекрасно понимаю, что наш избирательный кодекс в его теперешней редакции далеко не совершенен. И его придется менять когда-то, и в перспективе это очень важная работа, которую мы тоже ведем. Мы готовим новый проект нового кодекса. Но давайте будем реалистами. Может сложиться такая ситуация, что выборы нужно будет проводить быстро, и может не оказаться возможности для того, чтобы принять новое избирательное законодательство. Но можем также вспомнить, что избирательное законодательство – это не только кодекс. И в нашем кодексе, теперешней редакции, и в Конституции заложены основные параметры того, как должны выглядеть выборы. Они должны основываться на тайном голосовании, на свободе волеизъявления, на равных возможностях в течение выборов. И все эти принципы, в общем-то, хорошие. Осталось их воплотить в жизнь. И возникает вопрос «как?». И это мы будем делать через разработку подзаконных актов, которые в рамках действующего законодательства позволят провести честные, прозрачные, свободные выборы. Ну і сапраўды, напэўна, не варта баяцца, што там не паспеем нейкія законы новыя ўвесці, улічваючы, што нават на такіх выбарах, якія ёсць у Беларусі, Лукашенко разгромна прайграў, абсалютна пры ўсім супраціве гэтай дзяржаўнай машыны. Між тым, добра, можам праводзіць паводле старога заканадаўства, але хто гэта будзе рабіць? Мы ведаем тысячы гэтых людзей, чальцы выбарчых камісіяў, і мы ведаем, што там, прынамсі, праз аднаго там варта ў суд цягнуць за гэтыя шматгадовыя, шматразовыя фальсіфікацыі. Хто будзе ў камісіях сядзець? Ці гэта абсалютная перазагрузка павінна быць сістэмы, што папросту новыя людзі і ўсё, а старыя вета накладзены на ўдзел у выбарчых камісіях, альбо гэта, хто ёсць, то ёсць, але вельмі моцнае назіранне, там з усімі там ліхтарамі, пражэктарамі, каб ні ўправа, ні ўлева. Як тут? Очень хорошо, что вы коснулись этого вопроса. Да, очень важно, то пользуется ли доверием Центральная избирательная комиссия. Центральная избирательная комиссия – главный орган, который проводит выборы и в соответствии с законодательством следит за соблюдением этого самого законодательства. Но в выборах задействована не только Центральная избирательная комиссия. Она, конечно, должна пользоваться доверием, и есть люди в Беларуси, есть граждане, которые могут взять на себя эту ответственность и честно выполнять свои функции в Центральной избирательной комиссии. Но давайте посмотрим на нижестоящие комиссии, комиссии среднего уровня и участковые комиссии. Да, вы правы, что были фальсификации, но я прекрасно понимаю, как это происходило. Очень многие люди не нашли в себе сил сказать, нет, я не буду выполнять... Але их это не оправдывает. Это их Они может не робятся от этого не злочинцами. Это их может не оправдывать, но я тоже не склонен помещать в одну категорию всех тех, кто отдавал приказы, и те, кто не чувствовал в себе силы эти приказы не выполнять. И я думаю, что одно из главных положений, которое нужно разрабатывать, это положение о формировании, о процедуре и критериях формирования избирательных комиссий, нижестоящих под ЦИКом среднего уровня и участковых комиссий. Проблема, которую мы имеем, это не репрезентативность этих комиссий. Мы не знаем, кого представляют точно эти люди. И мы не знаем этого, потому что не хватает прозрачности. Существует в мире огромное количество моделей, как комиссии формировать. Но и будем выбирать среди них тоже посредством общественных консультаций. Мы посмотрим на то, какие плюсы и какие минусы существуют у разных моделей.
Но я думаю, что все те люди, большинство тех людей, кто были в комиссиях на предыдущих выборах, тоже хотят и ждут возможности честно посчитать голоса, не убегать через черный ход из избирательной комиссии, а выйти к своим соседям, в конце концов, посмотреть им честно в глаза и не иметь нужды что-то скрывать. Паслухайте, ну такія былі і я хочу падкрэсліць, што я не мазаў усіх адной фарбай. Былі вельмі сумленныя людзі, чальцы камісіяў, дзякуючы якім зрэшты мы і даведаліся пра настолькі разгромную паразу Лукашэнкі. Ці вядзецца, магчыма, нейкая праца, калі мы гаворым пра працу з людзьмі, вось з гэтымі людзьмі, з чальцамі выбарчых камісіяў, якія захавалі сумленне сваё, сумленнасць і таксама мелі мужнасць адстойваць праўдзівыя вынікі. Ці вядзецца з імі праца? Магчыма, гэтыя людзі складуць нейкі касцяк будущих вось этих выборчих комиссий? Я уверен, что эти люди будут очень заинтересованы в том, чтобы давать свой вклад в обсуждение возможных методов, критериев отбора и назначения членов избирательных комиссий. И они будут, наверное, гораздо более мотивированы, чем многие другие, сделать так, чтобы таких людей, как они, оказалось в таких комиссиях больше. И вот, пользуясь моментом, я хочу сказать, что в ходе работы над разработкой вот этих положений мы обязательно будем консультироваться с общественностью, потому что это имеет две ценности. Во-первых, через консультации с людьми, с негосударственными организациями, с экспертным сообществом совершенно разных направлений можно сформулировать такие положения, которые просто будут лучше. И во-вторых, почему нужно общаться с людьми? Да потому что им это интересно. Люди помнят, что они хотят новые выборы. Апошняе тады я у вас хацеў удакладніць, потому что калі па цяперашняй сітуацыі, калі нічога не змяняецца, то наступная выбарчая кампанія гэта выбары ў мясцовыя саветы. У залежнасці ад таго, ну, калі надыдзе вось эта змена рэжыму, да якіх выбараў вы рыхтуецеся? Ці гэта вось самае галоўнае, гэта выбары прэзідэнта, кіраўніка краіны, альбо гэта такая комплексная праца да розных кампаній, тому што невядома, колькі Лукашенко дакладна яшчэ прабудзе на гэтай пасадзе. І можа за гэты час паспрабаваць дапамагаць людзям, якія будуць удзельнічаць у мясцовых выбарах, як, да прыкладу, Владимир Мацкевич ужо зараз закликая рыхтавацца до мясцовых выборов? Ну, я думаю, что нужно ставить себе цели и амбициозные, и реалистичные одновременно. Я думаю, что готовиться нужно, отвечая прямо на ваш вопрос, к каким выборам нужно готовиться. Нужно готовиться к хорошим выборам. И мы посмотрим, какие выборы можно будет и нужно будет проводить в первую очередь. Но мне кажется, что нужно ставить себе целью решить тот кризис, который мы сейчас наблюдаем, тем же инструментом, посредством которого этот кризис возник. Нужно ставить себе целью понять, что нормальные, честные, прозрачные выборы абсолютно реалистичны. У нас будет инструментарий для того, чтобы их проводить, и к этой цели идти. И я думаю, что здесь особенно важно будет общаться с теми людьми, которые заинтересованы в этом, а это гигантское большинство наших граждан, которые прекрасно понимают, и мужчины, и женщины, и особенно с женщинами. Не надо забывать, кто нас привел в ту ситуацию, в которой мы сейчас находимся, и кто были лидерами этого движения. Будем консультироваться, будем готовить основания, и если все получится, и когда все получится, мы будем готовы проводить честные и хорошие выборы. Калі ўсё атрымаецца, то, канешне, вернецца ў людзей і адчуванне, што ад выбару кожнага залежыць лёс краіны. Зрэшты, гэта справядліва ўжо і сёння, таму што папросту сядзець і чакаць, калі з неба зваляцца змены, гэта, ну, можна вельмі доўга чакаць. Именно. Менавіта ад нашага штодзённага выбару залежыць і наш далейшы лёс. Именно. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Спадарства Александр Шлык, прадстаўнік Святланы Ціханаўскай па выбарах, быў з намі ў студыі. Ну што ж, у афіцыйны дзень абаронцаў айчыны ў Беларусі, з якога мы пачалі нашае выданне, ну вось у гэты дзень у нашай краіне, дзе міліцыя і войска сталіся ўжо інструментамі рэпрэсіяў супраць свайго ж народу, справядліва паўстае
Пытанне, дык а хто яны, сапраўдныя абаронцы айчыны, сапраўдныя героі? Давайте паслухаем меркаванні жыхароў Менску. Абаронцы – гэта мужчыны з прынцыпамі. Прынцыповыя мужчыны. Мой муж прынцыповы, таму ўжо 810 рублёў мы ўжо ахвяравалі дзяржаве за свае погляды, 30 базавых. Таму я лічу, што гэта, зразумела, на паверхні гэта мужчына, які абараняе, але гэта мужчына з прынцыпамі. Принято было, кто хотя бы в армии служил, но это было раньше, а сейчас, наверное, сложно сказать. По крайней мере, не современная наша армия и не милиция. Вот. Так что я думаю, это не их день. Я преклоняюсь перед нашей молодежью. Вы знаете, прям дух захватывает, когда понимаешь, что они пережили. Сколько осталось людей неизвестных, покалеченных, морально вообще униженных. Причем такие достойные люди. И мне так обидно за державу. Вот честно говорю. Но я все равно всех мужчин поздравляю. Всех, кроме, понимаете, кого. Вот. И желаю мужества, стойкости, духа. И вообще, чтобы у них всегда была поддержка. Герои те, которые сейчас сидят в тюрьме незаконно. Те, кто выходит, вот тут сбивали людей, там, где мы стоим, сбивали людей. Была елочка, там уже поставленная, и тут сбивали, и летели бомбы. И вот те люди, и жанчыны, и мужчины, и они оборонцы. Готовы отдать життя за Беларусь, и не обов'язково там со зброєю в руках и так далее, але ж человек, який любить родину, красиво, ось так. Для меня это сапраўдны мужчина, сапраўдны воин. Цяжка адказаць на гэта пытанне, потому что те, хто павінен абараняць айчыну, яны неяк не робяць гэтага. Защитники – это те, которые сегодня кто-то празднует, а кто-то сегодня защищает рубежи нашей Родины. Вот это и есть защитники Родины. Вот праздник, он был, родилась ты под знаменем Красного в 18 Грозном году, он и сегодня есть праздником. Мне кажется, это праздник вообще всех мужчин, независимо от того, служили они или нет. Потому что, прежде всего, наши мужчины защищают нас. Это самое главное. Этот праздник предназначен для тех, кто служил в армии. Сейчас начали говорить, что 23 февраля надо поздравлять всех мужчин подряд. Я считаю, нет. Мужчины тех, кто действительно служил, кто действительно нас защищает. Трудно ответить сейчас на этот вопрос, кто нас защищает. По-моему, сами себя защищаем, если честно. Потому что, к сожалению, наша армия стала нас обижать, мягко говоря. Вот, поэтому очень жаль, что поздравить с праздником так особо и некого. Ну што ж, незважаючы таксама на афіцыйны статус, далёка не кожны можа патлумачыць, які гістарычны падмурак у дзяржаўнае свята 23 лютага. І што ўвогуле ў гэтай даце ўласна беларускага. Адмыслова для гледачоў Белсату гэтую тэму літаральна па паліцах ужо зараз раскладзе прафесар, доктар гістарычных навук Алесь Краўцевіч. Спадар прафесар, вітаю вас. Добрый день. І адразу пытанне, якая гістарычная падзея хаваецца за датай 23 лютага? Такой конкретно ніякай. Это просто у лютым 1918 года пачаліся под Петроградом бои з немцамі. І гэта былі пачаткі Чырвонай арміі. І каб ушанаваць армію, якая была вельмі важным дзяржаўным інстытутам у савецкай улады, придумали такое ідэалагічнае свята. Якраз на 23-го выбрали дзень 23 лютага. Это чисто камуністычна, ідэалагічна савецкае свята. То бок з гісторыяй Беларусі оно ніяк не звязана? Выбор гэтага свята і выбор падзеі, якая прычынілася да гэтага свята, ніяк з Беларусю не звязаны, хаця у той самы час, у 1918 годзе, у лютым, адбываліся, канешне, розныя ваенныя падзеі ў Беларусі. У прыватнасці бальшавікі уцякалі з Менску, і в іх выгнанні ўдзельнічаў беларускі полк. Так што не 23-го можна выбраць які-то іншы блізкі дзень, это будзе якраз, можа быць, свята зараджэння арміі Беларускай Народнай Рэспублікі. Але чаму беларуская дзяржава так учапілася ў гэтую дату, і штогод мы святкуем 23 лютага дзень абаронцы айчыны? За асабіста учапіўся дыктатар, прэзідэнт Лукашенко, который вызначае палітыку Беларусі по той прычыне, што ён савецкі чалавек, што это чалавек, который не мае ніякай ідэалогіі, і таму ён спрабуе
кіраваць з дапамогай выкарыстання стэрэатыпаў савецкай ідэалогіі. Спадар прафесор, але якая тады гістарычная дата з нашай гісторыі павінна стаць днём вайсковай славы беларусаў? Гэтае свята патрэбнае краіне, патрэбнае і таму, што ўсё-такі тысячы і тысячы беларусаў аддалі жыццё за рэальную айчыну, за Беларусь. Трэба іх ушанаваць. Па-другое, гэтае свята ўжо мае сваю традыцыю. І яно не так свята арміі, як ушанаванне нашымі жанчынамі сваіх мужчын, менавіта абаронцаў сваіх. Не некай абстрактнай айчыны, а сваей сям'і, дзяцей, дому, якія бароняць мужчынаў, якія бароняць эту сям'ю ад цяжкасцяў гэтага жыцця. Іншая справа, што трэба выбраць такую дату, якая бы рэальна адпавядала сапраўднай гісторыі Беларусі. Таму што і ў гэтым свяце прысутнічае гэтая, я бы не ведаю, як это сказаць, моцная, жахлівая фальш, якой пранікнуты увесь беларускі рэжым. Мы жывем у фальшы, трэба пазбаўляцца ўсюды, у тым ліку ў свяце. І мне здаецца, што нельга адкідваць тое, што мы маем ужо традыцыю святкавання такога падобнага свята. Гэта дзень беларускай вайсковай славы на 8 верасня. І я бы прыхіліўся да таго, каб гэтае свята утрымаць. Не толькі таму, што гэта ўжо традыцыя, што з 90-х гадоў, пачатку 90-х гадоў, незалежнае беларускае грамадства святкуе дзень беларускай вайсковай славы 8 верасня, у дзень перамогі беларускага войска, войска Вялікага княства Літоўска над вялікім маскоўскім войскам у 1514 годзе. І гэта свята таксама мае перспектыву, у якім плане. Я не раз уже это казаў, таму што мала што змянілася ад таго часу. І наступ ідзе з таго боку, і вораг той самы, і саюзнікі тыя самыя, і праўда за намі. Сапраўды, Беларусі патрэбная свая гістарычная дата, каб пазначаць такі дзень. Дзякуй вялікі, спадар прафесар, вам за размову. Ну і я таксама прызнаюся, што я вось таксама святкую дзень беларускай вайсковай славы. Гэта 8 верасня у гонар знакамітай бітвы пад Воршай. Ну, таксама многія мае сябры, знаёмцы святкуюць менавіта 8 верасня. Хаця разам, як і многія іншыя беларусы, атрымліваю і у 23 лютага віншаванне, на што далікатна адказваю, што я не святкую гэты дзень, я святкую 8 верасня. Вось такі выбар спадарства. І зноўку да пытання размовы нашай пра выбар. Выбар і тут таксама у нас ёсць, і пагатоў. У нас вельмі багатая гераічная гісторыя. Хопіць датаў на ўсіх нашых беларускіх сапраўды гераічных датаў. Ну і ў час, калі міліцыя, войска, тыя, хто мусяць абараняць краіну, становяцца зброяй у вайне супраць народа, ўсё-такі называць іх абаронцамі айчыны руку на сэрца ніяк не выпадае. Але пры гэтым сотні тысячаў беларусаў паўсталі за свае правы, за сваю свабоду, за сваю айчыну і бароняць яе штодня, а таму штодня можна гаварыць, што ў нас дзень герояў. І гэтыя дні – гэта наш з вамі чын. На гэтым у мяне ўсё. Я Валер Руселік, дзякую вам за ўвагу. Працаваў у студыі Белсат. Але Белсат працягвае сваю працу. Роўна 21 вас чакае аб'ектыў з Вольгай Старасцінай. Не пераключайцеся.
Добрый вечер. Распачинаем навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. І сёння ў аб'ектыве. Беларусь паводле гітлераўскіх стандартаў. Мы это уже проходили в 40-х годах. Распавядзём, да чаго заклікаюць у дзяржаўных медыях. Так как у нас сейчас беспредел везде, поэтому затребовали 2 года. 2 гады за один укус амапаўца. Эта дата является днем позора. 23 лютага – чужое свята. А ці маем свае годныя даты, каб славіць герояў? Конечно, для меня это праздник. Он стал для моей семьи, по крайней мере, более, так скажем, отрицательным. Санкцыі еўразвязу супраць дзеячаў рэжыму Лукашэнкі мусяць быць пашыраныя. Пра гэта заявіла Белсату прадстаўніца адмысловай дэлегацыі Еўрапарламенту ў справах Беларусі Карэн Карлсбро. Не застануцца без увагі захаду і заклікі, што гучаць з дзяржаўных медыяў. А менавіта канчаткова развязаць пытанні пратэстоўцаў за адну ноч. Паводле гітлераўскага ўзору. Ярослаў Сцешак падрабязней. У Беларусі трэба навесці парадак паводле нямецкіх стандартаў. Такі заклік прагучаў напярэдадні ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу СТВ. Вядоўца Алексей Голікаў, які называе сябе прыхільнікам недэмакратычных сілавых захадаў, прыгадаў, як дзейнічалі гітлераўскія вайскоўцы на акупаваных тэрыторыях, віселіцы супраць крадзяжоў на полях і расстрэлы супраць безбілетнікаў. Билеты купили все, кроме одной женщины, приехавшей с ней внучки. Их вывели из поезда и на глазах у всех расстреляли прямо у откоса. Раней пралукашэнкаўскі відэаблогер, удзельнік правакацыяў супраць апазіцыі, а цяпер працаўнік дзяржаўнага СМІ, Голікаў называе пратэстоўцаў жывёламі і востракапытнымі. Молодая особь женского пола копытами ломает автомобиль силовиков. 50-летняя особь женского пола опускается до уровня подростка и публично выражается нецензурной бранью. Голікаў апраўдвае і катаванні, і жорсткія умовы ўтрымання ў изолятары на Крэсціна. Для людей эти условия содержания недопустимы, а вот для животных вполне. Скот в одном углу кучи поедает корм, а в другом опорожняется. Дэгуманізацыя праціўніка, прыём інфармацыйнай вайны і небяспечнай палітычнай прапаганды, нагадвае Паўлюк Быкоўскі. Адразу прыгадваецца прыклад геноцида, які быў выкліканы тым, што частку насельніцтва называлі тараканамі і заклікалі іх забіваць. Гаворка пра геноцид 94-го года ў Руандзе, дзе значную ролю адыграла прапагандысцкае радыё «Тысячы пагоркаў». Жывёламі і непаўнавартаснымі людзьмі назвалі габрэяў гітлераўскія прапагандысты, каб апраўдаць пазбаўленне іх правоў, а потым халакост і пабудову канцлагераў і лагераў смерці. А тэрмін «востракапытныя» адносна пратэстоўцаў раней выкарыстоўваў у інструктажы падначаленых Мікалай Карпянкоў, цяпер намеснік міністра ўнутраных справаў. Сказано разработать, сделать лагерь, ну не для военных, не для интернированных, да, а лагерь для особо острокопытных, для отселения. Экспертыза пацвердзіла, што на аўдыё кажа менавіта Карпянкоў. Тэрмінова пабудаваныя лагеры для апазіцыянераў знайшліся пад Слуцкам, пад Барысавым. Паказанні далі дэманстранты, якіх там утрымлівалі. У 95-м годзе на пачатку сваёй кар'еры Александр Лукашенко распавёў аб станоўчых баках праўлення Гітлера у інтэрв'ю нямецкай газеце «Handelsblatt». Праз некалькі гадоў ён назваў гэты запіс фальшыўкай. А што думаюць грамадзяне пра заклікі дзяржаўнага тэлебачання дзейнічаць метадамі немцаў? Мы это уже проходили в 40-х годах. Я помню, как у меня дядя плакал, когда все это рассказывал. Это я не забуду. И как же можно такое вообще произносить это, я не знаю. Может, у него не было таких дядь. Порядок должен наводиться какими-то способами человеческими. Но не способами уподобляясь диктаторам, которые уничтожали, не геноциду уподобляясь. В Беларуси такое невозможно, и пускай они даже не надеются на это вообще в принципе. Поэтому мы так просто не сдадимся. У жніўні і верасні ў дзяржаўных СМІ яшчэ былі спробы заўважыць палітычных іншадумцаў, нагадвае медыяэксперт.
Зараз фактично медіа там виконують функцію частки агітаційної прапагандистської машини. У Еўразвязе уважліва адсочваюць дзеянні палітычнага рэжыму Лукашэнкі. Тое, што мы чуем з Беларусі, у тым ліку наконт гістарычных ракурсаў ды нацысцкай нямецчыны нас вельмі турбуе. І ў тым, што датычыць свабоды слова, свабоды прэсы, магчымасці працаваць журналістам, гэта базавыя патрабаванні. У Беларусі журналістыку зрабілі злачынствам. Віцэ-старшыня адмысловай дэлегацыі ў справах Беларусі згодная, што санкцыі Еўразвязу супраць атачэння Лукашэнкі трэба ўзмацніць і пашырыць. Штосьці ў нашых сілах, але не ўсё вядома. Мы можам узмацніць санкцыі, можам падтрымліваць законна абраную ўладу, палітыкаў з каардынацыйнай рады. Дзеянні Еўразвязу будуць залежыць ад таго, як развіваюцца падзеі ў Беларусі, заявіла Белсату прадстаўніца Еўрапейскага парламенту. Ярослаў Стешык, Белсат. Суд у справе Віктора Бабарыкі адклалі на нявызначаны тэрмін. Паседжанне мелася адбыцца заўтра, але не адбудзецца ажно цягам найбліжэйшых 2 тыдняў. Пра іншыя судовыя працэсы дня распавядзе Алена Дубовік. Прайшло трэцяе паседжанне ў судовым працэсе над журналісткай Кацярынай Барысевіч і доктарам Арцёмам Сарокіным, якіх вінавацяць у раскрыцці медычнай таямніцы пра стан забітага Рамана Бандарэнкі. Сёння сведчыла сястра Рамана Бандарэнкі Вольга Кучарэнка, якая чарговы раз падкрэсліла, што сям'я давала дазвол на публікацыю звестак пра стан Рамана. Паседжанне праходзіць у закрытым рэжыме, сведкі пад падпіскай пра неразгалошванне. Я не могу раскрывать сутнасць сваіх паказанняў. У сэнсе, акрамя таго, што я ўжо неаднойчы агучвала пра тое, што справа высмактана з пальца і што Каця рабіла сваю справу, яна правярала інфармацыю, якая ўжо да таго часу была ў інтэрнэце. Адвакаты мяркуюць, што да канца тыдня справу разгледзяць. А вось у судовым працэсе над Віктарам Бабарыкам у справе пра хабар у асабліва буйным памеры сёння абвесцілі перапынак як мінімум да 9 сакавіка. Адвакатам прычыны пераносу не паведамілі. Пасля 3-месячнага перапынку працягнуўся разгляд крымінальнай справы супраць 20-гадовай Наталі Раентавай, якую вінавацяць у тым, што укусіла амапаўца Андрэя Хоміша за сцягно. Я считаю, что исковые требования вообще тут неуместны. И, конечно, былые времена за это дали штраф только. А так как у нас сейчас беспредел везде, поэтому затребовали 2 года. Гематомы, якія атрымаў амапавец, аднеслі да цялесных пашкоджанняў, якія не прывялі да кароткачасовай страты здароўя і працаздольнасці. Вынік у справе Наталі абвесцяць заўтра о 10 гадзіне. 1,5 года пазбаўлення волі атрымала 22-гадовая медсястра Юлія Кашаверова за тое, што 3 разы ударыла па міліцэйскім мікрааўтобусе. Суддзя Сергей Будрэвіч прызнаў дзяўчыну вінаватай паводле першай часткі 339 артыкулу «Зацятае хулиганство». То, что там нанесла материальный ущерб, это оплачено, еще какой-то там ущерб. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что должно соответствовать наказание соответствию проступка. Тем более она сказала, что она не сама там специально там что-то думала и все остальное. То есть у нее не было цели нарушать этот порядок. Я считаю, что суд до конца не рассмотрел и, считаю, принял неправильное решение. Сёння скончыўся судовы разбор у справе пра паклёп на прадстаўнікоў выбарчай камісіі падчас выбараў у палату прадстаўнікоў у 2019 годзе. Назіральнік Александр Аграйцовіч на сваім YouTube-канале сказаў, што чальцы – фальсификаторы, и гэтым ён зняславіў іхны гонар и годнасць. Не были вызваны ключевые свидетели, не были вызваны потерпевшие, которым у меня были вопросы. Судья решил просто зачитать их ранние допросы. Могу сказать, что прокурор запросил год ограничения свободы с направлением в учреждение открытого типа. Прысуд у справе Александра Аграйцовіча будзе абвешчаны ў пятніцу. Алена Дубовік, Белсат. Яшчэ 2 месяцы за кратамі. До 23 красавіка працягнулі арышт фігурантам справы прэс-клубу. Юліі да Пятру Слуцкім, Але Шарку і Сергею Альшэўскаму. Паколькі на волю не выйшла Ксенія Луцкіна, ёсць падставы меркаваць, што ёй таксама працягнулі тэрмін пад вартаю. Никаких новостей по делу нет. Были допросы. Были допросы вчера. 22 февраля были допросы. Это так. То есть, никакого движения, ничего нет. Они там сидят, по сути. Сидят и сидят. Наверное, что-то происходит, но что именно, мы не знаем.
Паводле дачкі заснавальніца прэс-клубу Юлія Слуцкая скардзіцца на бесперапынны кашаль, боль у вачах. Таксама да Юліі нерэгулярна даходзяць лісты. 22 снежня у офісе прэс-клубу і дома ў некаторых яго працаўнікоў прайшлі ператрусы, у выніку чаго былі затрыманыя 6 асобаў. Юлію Слуцкую цяпер падазраюць ва ўхіленні ад выплаты падаткаў у асабліва буйным памеры. Астатніх змешчаных пад варту фігурантаў справы ў суудзеле. Пасля 15 сотняў арышту на волю выйшаў аператар Белсату Дмітрый Солтан. Прычына зняволення ён тлумачыць за чысткаю іншадумцаў напярэдадні усебеларускага народнага сходу. Людям приезжали домой, ломились в двери, там парень не хотел открывать, с которым я сидел, парень не хотел открывать дверь, ему там начали выбивать дверь, он в конечном итоге открыл, там кого-то возле подъездов ловили. Еще со мной сидел в камере один парень, которому отбили ноги очень сильно, у него был постельный режим. Аператара Дмітрыя Солтана і журналістку Любоў Лунёву затрымалі ля сталічнай філармоніі 8 лютага. Яны запісвалі апытанні Менчукоў. Любоў Лунёва выйшла на волю на 5 дзён раней. За сюжэты на ютуб-канале Белсату штраф за штрафам прысуджаюць карэспандэнту з Глубокага Змітру Лупачу. Сёння за матэрыял пра вёску Дразды ён сплаціў 1269 рублёў штрафу. Наперадзе суд за матэрыял пра трактары са сцягамі. Афіцыйная прычына пераследу – праца без акрэдытацыі. Зазналі нашыя журналісты і крымінальны пераслед. Суддзя Наталья Бугук прысудзіла Кацярыне Андрэевай і Дар'і Чульцовай па 2 гады пазбаўлення волі. Мужнасць Кацярыны Андрэевай адзначыла нобелеўская лаўрэатка па літаратуры Святлана Алексіевіч у інтэрв'ю газеце «Народная воля». Забойства здзейснілі, але крымінальнай справы не будзе. Следчы камітэт не толькі адмовіўся расследаваць рэзананснае злачынства забойства пратэстоўца Александра Тарайкоўскага. Больш за тое. У ведамстве не жадаюць ні размаўляць, ні прадэманстраваць матэрыялы правярання, ні нават проста аддаць рэчы сына бацькам. Падрабязней Хрысціна Чарняўская. Следчы камітэт не будзе распачынаць крымінальнай справы па факце забойства Александра Тарайкоўскага. Пра такое рашэнне следчага органу бацька Александра Валер Тарайкоўскі даведаўся з афіцыйнага паведамлення пра спыненне справы. Па тлумачэнні і з просьбай азнаёміцца з матэрыяламі справы спадар Валер звярнуўся да следчага. Следователь даже не вышел. Он говорит, с какой целью вы приехали? Я говорю, приехал поговорить и это самое заявление написать. Заявление внизу напишите, там киньте и все. И он даже не вышел. Это отношение, наше отношение вот такое вот. Это те, которые должны защищать, на кого мы должны надеяться. Удава Александра Алена Герман наогул пачула пра рашэнне камітэту ад журналістаў. Праўда, увечары знайшла ў паштовай скрыні ліст з паведамленнем пра адмову распачынаць крымінальную справу праз адсутнасць складу злачынства і грамадска небяспечнага дзеяння. Накануне приезжал следователь, буквально, наверное, за день или за 2 дня до этих событий. Вернул кое-какие вещи, телефон, ключи, которые у Саши были с собой. Я у него спросила, какие-то вопросы уточняющие задавала. Он говорит, я вам ничего не могу сказать. Дасюль сям'і не вярнулі адзежу, у якой быў забіты Александр, хаця фактычна правяранне абставінаў ягонай смерці завершаны. Падрабязнасці 19 лютага апублікавалі ў тэлеграм-канале следчага камітэту. Сваімі дзеяннямі Тарайкоўскі правакаваў праваахоўнікаў. Яны не ведалі сапраўдных матываў і мэтаў ягоных дзеянняў. Што паводле кіраўніка следчага камітэту дало права выкарыстаць несмяротную зброю, аднак праз збег трагічных абставінаў адно з раненняў аказалася смяротным. На думку кіраўніка праваабарончага цэнтру «Прававая дапамога насельніцтву» Олега Волчыка, гэта можна расцэньваць выключна як пакрыванне незаконных дзеянняў сілавікоў, якім практычна дазволілі ўжываць зброю. В соответствии с Уголовно-процессуальным кодексом, как только отказано в возбуждении уголовного дела, в течение 24 часов следователь должен уведомить и направить постановление об отказе в возбуждении уголовного дела и также предъявить ему материалы для ознакомления, чтобы человек потом мог это обжаловать. Родныя Александра намерены зрабіць усе законныя захады для абскарджвання, каб добиться справядлівасці. Обращаюсь к генеральному прокурору, чтобы отменил вот это закрытие дела, именно дело, чтобы возобновили. Потому что это убийство, натуральное убийство.
Олег Волчык падкрэслівае, пры любым выніку варта фіксаваць бяздзеянне следчых органаў для будучых працэсаў. Пакуль жа сям'і Александра Трайкоўскага і ягоным афіцыйным прадстаўнікам застаецца чакаць адказу на пазоў і магчымасці азнаёміцца з матэрыяламі правярання. Хрысціна Чарняўская, Белсат. 23 лютага – дзень мужнасці, гераізму ці перажытак бальшавіцкай прапаганды. Гэта не беларуская традыцыя, свята нам чужое. Але сёння з днём абаронцаў айчыны Лукашенка павіншаваў сілавікоў, а Святлана Ціханаўская – герояў пераменаў. Няўжо ў нашай гісторыі няма іншай даты, больш адпаведнай нагоды, каб віншаваць мужчынаў, каб згадваць сапраўдны гераізм беларусаў, высвятляла Юлія Цяльпук. 23 лютага мітынг прыхільнікаў дзейнага рэжыму на плошчы Перамогі ў сталіцы. Тут і сучасны расійскі сцяг, і серб з молатам, партрэты Леніна, Сталіна ды расцяжка бессмяротнага палка. Курс на захаванне савецкіх традыцыяў і інтэграцыю з Расіяй Александр Лукашенка ўзяў адразу пасля прыходу да ўлады. У Беларусі шмат такіх рэчаў, якія працягваюцца з савецкіх часоў. Пачынаючы ад вуліц, заканчиваючы святамі, все это працяг савецкай традыцыі. Калі в 91-м здавалася, што все это хутка адамрэ, то наадварот свой час улада взяла на ўзбраенне і рашыла працягваць все гэтыя савецкія традыцыі. Другая справа, што значная частка беларусаў жыве ў расійскай інфармацыйнай прасторы, перадусім праз тэлебачанне, успрымаючы расійскія святы як свае. У меня есть муж, 2 сыновей. Конечно, для меня это праздник. Прекрасный советский праздник. А так как я бывший военнослужащий, всецело его целиком и полностью поддерживаю. Нравится вам это или не нравится? Заўсёды віншую свайго бацьку, тому што ён, сапраўды, служыў у Германії. І для яго гэта дата, яна грае роль, таму я яго заўсёды віншую. Але брата, напрыклад, не віншую, тому што я лічу, што пераўтвараць яго ў дзень усіх мужчын. Он стал для моей семьи, по крайней мере, более, так скажем, отрицательным в сфере событий политических в стране. Потому что в этих событиях участвовали в том числе и военные. Вядомы дызайнер Уладзімір Цэслер сёння павіншаваў абаронцаў са святам 23-34 лютага. Такі нумар у артыкулу адміністратыўнага кодэксу Беларусі парушэнне парадку і правядзення масавых мерапрыемстваў, паводле якога пасля выбараў дзясяткі тысяч беларусаў прыцягвалі да адказнасці. Затрыманні і здзекі над апазіцыяй ажыццяўляюцца дагэтуль рукамі сілавікоў, якія таксама сёння святкуюць Дзень абаронцы айчыны. Калі зазірнуць у гісторыю, то свята 23 лютага з'явілася ў 1922 годзе як Дзень Чырвонай арміі. У 1945 перайменавалі ў Дзень савецкай арміі. У 49 годзе пашырылі да Дню савецкай арміі і ваенна-марскога флоту. А пасля распаду СССР далі нейтральную назву Дзень абаронцаў айчыны. Пытанне, якіх абаронцаў і якой айчыны. 23 лютага пад Нарваю і Псковам нямецкім акупантам далі рашучы адпор. Тэзіс для прапагандыстаў прапанаваны тады наўпрост Іосіфам Сталіным. Гісторык Ігар Кузняцоў у ліку іншых калегаў-даследнікаў кажа, ніякай перамогі не было. Большевики разрушили армию, они уничтожили офицерство, и в результате не было армии, кому противостоять Германии. Самое главное, что территория Беларуси была оккупирована. Через несколько дней началась немецкая оккупация, потом уже сменилась, соответственно, 20-й год уже польская оккупация, поэтому эта дата является днем позора. Але казаць пра гэта афіцыйна будуць не пры гэтай уладзе. Можна будзе патлумачыць людям, што вось чаму гэта свята не мае аднашэння да Беларусі. Конечно, пэўная інерцыя будзе, калі, напрыклад, людзі будуць там абурацца, што вось такая традыцыя там, нават без палітыкі, просто што вось такое мужчынскі нейкі дзень. Але, як я ўжо казал, ёсць альтэрнатывы, можна прапанаваць. Сярод прапановаў аналітыкаў у якасці агульна-мужчынскага свята мог бы прыжыцца міжнародны дзень таты, які святкуюць у 3-ю нядзелю чэрвеня. Абаронцаў айчыны ж можна віншаваць у іншую дату. Напрыклад, у агульнаславянскі дзень бітвы пад Грунвальдам. Юлія Цяльпук, Белсат. Каго можна лічыць сапраўднымі абаронцамі Беларусі, нашымі героямі? Мы запыталі жыхароў Менску. Абаронца – гэта мужчыны з прынцыпамі. Прынцыповыя мужчыны. Мой муж прынцыповы, таму уже 810 рублёў мы уже ахвяравали державе за свои погляды. Принято было, кто хотя бы в армии служил, но это было раньше, а сейчас, наверное, сложно сказать. Ну, по крайней мере, не современная наша армия и не милиция. Герои те, которые сейчас сидят в тюрьме незаконно. Там, где мы стоим, сбивали людей.
была елочка, там уже поставленная, и тут сбивали, и летели бомбы. И вот тыя люди, и жанчыны, и мужчины, и они оборонцы. Защитники – это те, которые сегодня кто-то празднует, а кто-то сегодня защищает рубежи нашей Родины. Вот это и есть защитники Родины. Тяжко адказаць на гэта пытанне, потому что те, кто повинен оборонять отчину, яны неяк не робят этого. Мне кажется, это праздник вообще всех мужчин, независимо от того, служили они или нет. Потому что, прежде всего, наши мужчины защищают нас. Это самое главное. Трудно ответить сейчас на этот вопрос, кто нас защищает. По-моему, сами себя защищаем, если честно. Потому что, к сожалению, наша армия стала нас обижать. Замоўчванне інфармацыі, якое практыкуюць улады, мае два бакі. З аднаго боку, гэта іх абараняе, але з другога пагражае грамадству. І рэч не толькі ў палітыцы, але і ў бяспецы жыццю. Чаму і як падкантрольнасць медыяў можа прывесці да страты здароўя і жыцця, даведаемся ў размове Святланы Калінкінай. Адразу пасля аб'ектыву. Я ж развітваюся. Усяго вам самага добрага.